Што рабіць людзям у Беларусі? Вельмі залежыць ад таго, наколькі гэта зацягнецца. На якія саступкі рэжым яшчэ гатовы пайсці? Звальненні ідуць ужо зараз. З 25 лютага рэчаіснасць зменіцца. Здароўкі, вы слухаеце падкаст цэнтра новых ідэй пра тое, як жывуць беларускія рэгіёны і што ім або нам з імі рабіць. Чым жыве не сталіца, якія ў іх праблемы і ў чым яны наадварот крутыя. Пра ўсё гэта мы заўжды размаўляем з экспертамі і нашымі рэгіянальнымі лідарамі. Падкаст для вас вядзе Яўген Меркіс. Паехалі! У беларускай эканоміцы не ўсё добра, нават кепска, вельмі кепска. Пры гэтым такая сітуацыя назіраецца ж не першы год, і ёй няспынна прадракаюць крах і заняпад. Старыя і новыя санкцыі, знешнеэканамічныя цуды, а цяпер яшчэ і вялікая вайна. Ва ўсім гэтым рэальна няпроста разабрацца. Дзе мы знаходзімся зараз, што нас чакае ў будучыні і як расійскае ўварванне ва ўкраіну адаб'ецца на нас усіх. З усім гэтым нам дапаможа трохі разабрацца гэтым разам старэйшы навуковы супрацоўнік Цэнтра эканамічных даследаванняў Бюрок Зміцер Крук. Можа, на пачатку сапраўды трохі зафіксуемся, вось дзе мы зараз знаходзімся, або хутчэй знаходзіліся па стане да лютага сёлета. Ведаеце, так, прывітанне, па-першае. Так, вы трапна заўважылі, што даволі часта пра беларускую эканоміку кажуць, што яна ў такім кепскім стане знаходзіцца, і тут важна разумець, што якасная характарыстыка кепскі можа абсалютна разнае напаўненне маць з пункту гледжання лічбаў. І ў пэўным сэнсе вось гэтае кепскае становішча, это ўжо больш за дзесяцігоддзя аб гэтым можна казаць. Але да сёй пары істотнае скарачэнне, скажам, двузначнае скарачэнне больш бок на 10 і больш адсоткаў ВОП на парадку дня не стаяў. Апошнія гадоў 10 галоўная праблема, з якой мы сутыкаліся, гэта адсутнасць росту і фактычна тое, што наша эканоміка ўсё больш адставала ад суседніх краінаў, і мы, як кажуць, каб заставацца на месцы, трэба бегчы, а вось мы не беглі. І таму атрымоўвалася, што мы у параўнанні з суседнімі краінамі станавіліся больш беднымі, і гэта адлюстроўвалася і на рынку працы. Усё больш людзей яны глядзелі на суседнія краіны як на тыя, што даем больш шансаў для рэалізацыі творчых амбіцый, каб зрабіць кар'еру і гэтак далей. Менавіта калі мы ўжо зужаем гарызонты і кажам вось аб даваенных рэаліях, тут ужо становішча пагоршылася яшчэ на адзін крок, і той шэраг санкцый, якія ў дачыненні да беларускай эканомікі былі прынятыя, яны ўжо высока імаверным рабілі сцэнар рэцэсіі адносна умеранай, і на парадку дня такім найбольш верагодным дыяпазонам. Вось я зараз у мяне перад вачыма тое, што я ўласнаруч пісаў напрыканцы снежня, пачатку студзеня 10. І казалі, што сцэнарый абмежаванай рэцэсіі 10 да 3%. Ён здаваўся найбольш верагодным на 22 год. Пры гэтым таксама не выключалася тое, што вы ўжо заўважылі, што той знешнетарговы цуд, які фактычна, можна сказаць, выратаваў беларускую эканоміку ў 2020-2021 годзе, што ён яшчэ пэўны перыяд захаваецца, і фактычныя вынікі ў 22 годзе нельга было выключыць верагоднасць, што яны кажуцца нават лепшымі, што будзе пэўны пазітыўны рост. І першыя месяцы бягучага года, студзень-люты, яны якраз такі давалі больш падставаў думаць аб такім умерана пазітыўным сцэнары, калі яго можна назваць пазітыўным. Мы пабачылі, што захоўваючы рост коштаў цэнаў, які захоўваўся на сусветных рынках, яны абумовілі новы штуршок попыту на беларускі экспорт, нягледзячы на санкцыі. Санкцыі былі такой супрацьвагай гэтаму, але першы чыннік ён быў больш моцны, і першыя 2 месяцы года, то бок даваенныя, яны былі у бягучых рэаліях адносна прывабнымі. Яшчэ раз я вось заканчваючы адказ на гэта пытанне паспрабую падсумаваць. Агульны гарызонт, ён не змяніўся. Беларуская эканоміка, вось калі мы ўздымаемся так на вышыню, як кажуць, над лесам, то гэты лес быў даволі кволы. Мы не сталі нармальна развіваючыся краіны, але казаць аб хуткім эканамічным крызісе падставы былі, але хутчэй не чым так.
І адпаведна літаральна, калі мы кажам пра зусім там некалькі дзён да пачатку вайны, кароткатэрміновыя перспектывы яны бачыліся такімі плюс-мінус нейтральнымі, што яшчэ некалькі месяцаў хутчэй за ўсё будзе панаваць уплыў знешнегандлёвага цуду і адпаведна з пункту гледжання доходаў, з пункту гледжання занятасці ситуация будет адносна нармальная. Галоўным фактором, что застрашивал и можно уявить его как экономичные погрозы, пачалася инфляция. И она начала разгоняться еще у минулым году. И нават до войны опасений, хвалявання, что инфляция будет устойлива у значным дыяпазоне знаходзіцца боку свыш 10% у гадавым эквіваленце, яны былі вельмі трывалыя. Ну і яшчэ одна важная засцярога, што санкцыі, якія былі прыняты папярэднія пакеты 2021 года, што яны будуць адлюстроўвацца кропкава, што больш-менш, не ведаю, які эпітэт ужыць, скажем так, экономичная картина в целом по краине, такая как средняя температура по больнице, яна адначасова могла сполучаться с проблемным становішчам у асобных рэгіёнах, у асобных галінах эканомікі. Вось гэта быў такі статус-кво, які бачыўся на пачатку 2022 года, то бок до 24 лютого. Гэта такі істотны водападзел з 24 лютого рэчаіснасць змянілася. А куды мы рухаемся цяпер, пасля пачатку вайны? Які прагноз наконт гэтых даюць эканамісты і наколькі ўсё рэальна пагоршылася? Бо, можа, мы наадварот зможам неяк адскачыць і будзем нават карысныя той же самай Расіі для гандлю з Еўропай, будзем такім вакенцам ва ўмовах больш жорсткіх санкцый, з якімі яны ўжо сутыкнуліся. Давайте з другой части вашего пытання пачну. Як мне адказ на яе значна прасцей і відавочней. Вось гэтая ідэя, што Беларусь зноў можа стаць падмуркам для абыходу антырасійскіх санкцый, там, напрыклад, пра беларускія крэветкі і штосьці. Накшталт гэта, мне кажется, здаецца, што у бягучых рэаліях абсалютна марна і выходзіць за межы рэалістычнасці. Сёння стаўленне да Беларусі, так, яно ў свеце не настолькі крытычна, як да Расіі, і інтэнсіўнасць прынятых пакетаў санкцый у дачыненні да Беларусі меншая. Але таксічнасць, якая існуе, і існуе перш за ўсё у свядомасці бізнеса, які абсалютна свядома адмаўляецца ад таго, каб супрацоўнічаць з беларускімі кантрагентамі, хвалюючыся за рэпутацыйныя страты, і наогул, нават калі не рэпутацыйныя меркаванні дамінуюць, то, напрыклад, проста эканамічнае меркаванне, што хто ведае, што зараз з Беларусі заўтра, ці можна будзе атрымаць адтуль выручку, а ці не заблакуюць тавары, якія на мяжы Беларусі там і суседніх краін, і гэтак далей. Таму у такой атмасферы стаць зноў, як гэта было у папярэдняй хвалі санкцый у дачыненні да Расіі, такім адмывачным пунктам, праз які будзе потокі ці кантрабанды, ці можна мягчэй ахарактарызаваць зноў, я амаль упэўнены не атрымаецца. Жаданне, безумоўна, такое ёсць у бягучых уладаў, і яны прызвычаіліся, што яны з усіх пагаршэнняў сітуацыі ў свеце хочацца займець свой профіт, але у гэты раз не атрымаецца. І вось закранаючы гэтае пытанне, калі хто і мае шансы, нават не тое, што шансы, так напэўна скарыстацца сітуацыяй, то гэта перш за ўсё Казахстан, па-другое, магчыма, Арменія, Турцыя. Вось гэтыя краіны, яны структурна знаходзяцца прыкладна ў такім жа становішчы, як Беларусь у перыяд тых санкцый, звязаных з Крымам у 2014-2015 годзе. А Беларусь зараз я не бачу ні адной перадумовы, каб такое адбылося. А зараз першая частка вашага пытання, яна значна больш складаная.
куды мы цяпер рухаемся і аб якіх перспектывах хаця б на 22 год можна казаць, і ведаць і далей я пакуль не казаў. Я так метафорычна скажу, што сёння з кім не размаўляю з бізнесу, яны все кажуць, там планаваць больш чым на некалькі тыдняў наперад немагчыма. І гэта галоўная характарыстыка сённяшняй сітуацыі, што ўсё змяняецца вельмі хутка. І я уже, здаецца, ось тэрмін празмерная няпэўнасць, нявызначанасць выкарыстоўваю з пачатку 21 года, калі склалася шмат фактараў, якія маглі прывесці сітуацыю ось да таго, што мы не разумеем нават вектару накіраванасці вектару развіцця падзей. Было шмат, і зараз вось гэтыя рызыкі, гэтыя фактары сябе рэалізавалі. Больш-менш зразумела зараз накірунак, гэта накірунак уніз. Але вось адказ наколькі уніз, наколькі глыбока, і звяртаючыся да вашага уступу, вось наколькі кепска можа быць зараз, ці не дойдзе, напрыклад, да банальна галодных часоў, калі там часоў дэфіцыту, вось гэта кепска тут ужо прынцыпова. Тут сцэнары могуць быць рознымі, ад чаго яны залежаць. Галоўнае, што сёння на парадку дня вось у дачыненні да таго, наколькі кепска можа быць, гэта адказ на пытанне, у якой ступені беларускія і цяперашнія ўлады і беларускі бізнес змогуць супрацьстаяць, я свядома не кажу ў дадзеным кантэксце слова абысці, бо гэта не толькі абыход санкцый, а супрацьстаяць уплыву, эфекту санкцыйнаму і не толькі санкцыйнаму, вось і таму эфекту таксічнасці, калі не жадаюць маць справу з беларускімі контрагентамі. З таго, што я бачу сёння, зараз і у цяперашніх уладаў, і у бізнесу галоўны напрамак дзеянняў спроба усталяваць новыя, напрыклад, лагістычныя схемы, новыя схемы разрахункаў, і шмат, як вось я ўжо прывёў прыклад, з гэтых схемаў яны канцэнтруюцца, напрыклад, вакол Казахстану, вакол Турцыі, і ці удасца гэта зрабіць, ці удасца, напрыклад, наладзіць пастаўкі прадукцыі дрэваапрацоўкі, да прыкладу, што хаця б часткова звязана з прыватным бізнесам, ці калі мы кажам аб буйным бізнесе, ці змогуць дадзеным ўжо ўлады забяспечыць транзіт калію і знайсці партовую інфраструктуру і чыгуначны транзіт забяспечыць, гаворка сёння ідзе хутчэй толькі аб расійскіх партах. Вось гэтыя пытанні, яны і тэхнічна, і палітычна пакуль застаюцца без адназначнага адказу. А яны ўжо прынцыпова важныя для тых лічбаў, якія мы атрымаем напрыканцы года. І вось зараз можна казаць толькі аб нейкіх сцэнарах, і ацэнкі верагоднасці гэтых сцэнароў сёння могуць вельмі хутка змяніцца, і літаральна праз тыдзень гэтыя ацэнкі могуць быць уже зусім іншымі, таму што, напрыклад, мы атрымаем новую інфармацыю аб перспектывах вось той же самай перавалкі калію ці штосьці яшчэ. Каб не быць галасновым, я пастараюся ўсё ж такі некалькі лічбаў правесці. Самы негатыўны варыянт, вось калі сказаць, што ўсе санкцыі, якія зараз прыняты ў дачыненні да Беларусі, перш за ўсё я маю на ўвазе экспартныя санкцыі, што яны насамрэч заблакуюць пастаўкі калію, што яны заблакуюць пастаўкі нафтапрадуктаў у заходнія краіны, што заблакуецца і застапарыцца весь экспорт, які традыцыйна ішоў у краіну, і толькі нязначная частка яго будзе, як кажуць цяперашнія ўлады, перанакіравана на іншыя рынкі. Калі не удасца значнай частцы беларускага бізнесу сысці ад лагістычных і транспартных бар'ераў, то бок вось гэтыя шляхі абыходу праз Казахстан, праз Турцыю не спрацуюць, ці спрацуюць вельмі невялічкай ступені. Вось самыя негатыўныя, калі мы пасылкі бярэм у якасці прыкладу адказаў на галоўнае пытанне, то сімуляцыі, якія мы рабілі на базе мадэлі, яны такім сцэнарыі кажуць, што гэта будзе
зніжэнне ВУП амаль 20%, повышение инфляции в среднем по году 10 на 40%, а назапашенная инфляция это с 1 студзеня 22 по 1 студзеня 23 это амаль 100%, и скарачэнне реальных заробкаў на 15%, гэта лічба для кагосьці, шмат хто чуючы яе ад мяне кажа, што гэта не так шмат, таму адначасова прывяду даляравы эквівалент, які для вуха больш звычны. У гэтым выпадку дзесьці да 330 даляраў сярэдні ўзровень заробкаў упадзе. Вось гэта такі полюс негатыўны, я б сказаў, што калі ўсе адказы на тыя пытанні, якія сёння стаяць, будуць адмоўнай. Калі іншы полюс мы паглядзім, калі ўсё будзе наадварот пазітыўным чынам працаваць, напрыклад, там улады атрымаюць зваротны акцыз ад Расіі і змогуць забяспечыць нейкую рэнтабельнасць нафтаапрацоўкі і змогуць прадаваць тыя ж бензіны, бітумы ў Расію, ці знойдуць там яшчэ нейкія накірункі, што ім удасца, я пакуль не разумею, якім чынам, але допустим, што ім удасца большую частку аб'ёмаў калію знайсці шляхі транспарціроўкі, што прыватны бізнес зможа хутка выбудаваць схемы абыходу фінансавых і транспартных перашкодаў, і гэтак далей па спісе. Вось у такім самым пазітыўным выпадку, таксама мае сімуляцыйныя ацэнкі, яны даюць лічбы спаду ВУП даволі скромного, 200 каля 3,5-4% атрымоўваецца. Інфляцыя ўсё роўна яна застаецца на парадку дня, і лічба ў 25% пры ўсіх пасылках ніяк меней не атрымоўваецца. Скарачэнне доходаў яно тут значна меншае, там ад 3,5-4%, то бок прапарцыйна скарачэнне доходаў можа ісці рэч. І адпаведна рэчаіснасць будзе знаходзіцца дзесьці паміж гэтымі полюсамі. Я добра разумею, што даўшы вось такой відэліцы паміж -4 і -20, гэта празмерна шырокі дыяпазон. Я гэта добра ўсведамляю. І калі б у добрыя часы вось нейкі хтосьці з эканамічных аналітыкаў сказаў, што там рост ці падзенне ВУП будзе там ад 0 до 20, безумоўна, ён бы трапіў кудысьці, але гэта празмерна, паўтаруся, шырокі дыяпазон, і вызначанасці ён шмат не прыдае. Я гэта добра усведамляю, але, на жаль, тое, з чаго я пачаў. Сёння ступень нявызначанасці, неразумення заўтрашняга дня настолькі вялікая, што, на жаль, пакуль мы можам, каб не губляць сувязі з рэчаіснасцю, апераваць толькі вось такімі шырокімі дыяпазонамі. І жаданне, я добра разумею чалавечае жаданне, вось скажыце мне канкрэтную лічбу, не кажыце шмат словаў, а вось скажыце там умоўна -7, інфляцыя 25. На жаль, сёння вось такія кропкавыя лічбы, іх безумоўна назваць можна, але сэнсу і ступень даставернасці ў такіх лічбах будзе невялікая, менавіта таму, што празмерна шмат адказаў застаецца без пытання. Апошняе, каб трошкі знізіць гэтую ступень невызначанасці, я б сказаў, што гэта ўжо такі, хутчэй, інтуітыўны экспертны метад ацэнкі верагоднасці. Я б сказаў, што падзенне ВУП дзесьці у дыяпазоне ад -5 до -12, гэта найбольш такі верагодны, на мой погляд, інтэрвал з верагоднасцю 50%, дзесьці мы трапім у неку. І падсумоўваючы, напэўна, каб вось гэты вельмі доўгі блок, які я пісаў, спрашчаючы, я б сказаў так, будзе адназначна горш. Наколькі горш? Па-ранейшаму вялікае пытанне. Тое, што вось прыйдзецца значнай частцы насельніцтва, як у 90-е, галадаць, будзе дэфіцыт базавых тавараў, амаль напэўна не. Вось гэты самы радыкальны сцэнарый, які я прывёў у якасці прыкладу з 20% зніжэннем ВУП, ён хутчэй асацыюецца з такімі тэндэнцыямі, але нават у рамках гэтага сцэнарыю яны не безумоўныя
яго характарыстыкі і больш за тое верагоднасць вось гэтага самага адмоўнага сцэнарыю вельмі не вялікая. Ну і адпаведна, думаю, што гэтае пагаршэнне яно будзе адчувальным. Так, яно будзе значна больш адчувальным, чым у 15-16 годзе. З чым мы можам сравніваць, апошняя рэцэсія даволі глыбокая. Але коль застаюцца шансы і верагоднасць, што это не будзе вось такое падзенне каменем уніз. Пакуль яшчэ ёсць шансы, што яно будзе больш-менш паступова. Але у той час гэта і дрэнная навіна, што мы разважаем толькі аб тым, наколькі хутка мы будзем падаць, і што нават на гарызонце не праглядаецца нейкіх перспектыў, нейкага свету ў канцы тунэля, калі мы зможам пачаць нейкую гутарку аб росце. Калі працягнуць нашу размову, але трохі маштабаваць карціну. Вось што чакае прадпрыемствы ў рэгіёнах? Па якіх галінах або нават канкрэтных заводах, там вытворчасцях гэта ўдарыць больш за ўсё? І ці будуць тады, як таго вымагае актуальная сітуацыя, звальняць людзей праз эканамічную немэтазгоднасць іх трымаць? Што баяліся, канешне, у нас рабіць апошнія дзесяцігоддзі? Зноў такі, Евген, давайте з другой частцы пытання пачнем, яна значна прасцей для адказу. Так, звальняць будуць. Наколькі масава і ў якой форме, вось гэта карэлюе з маім папярэднім адказам, будзе залежаць ад агульнага сцэнарыю. Тое, што фактычна звальненні ідуць ужо зараз даволі відавочна, але ў шмат якіх выпадках гэта не звальненне ў юрыдычнай форме, гэта перавод на няпоўны рабочы тыдзень ці адпусткі па ініцыятыве працадаўцы і гэтак далей. То бок пакуль, і глядзіце, што это абсалютна нармальная рэакцыя і прыватных фірм, і ў выпадку дзяржаўных асабліва, што працадаўцы яны не хочуць спальваць усе масты. Яны заўсёды, і гэта і ў любой краіне, да апошняга фірма будзе думаць аб магчымасці выжыць і шукаць магчымасці выжыць. Калі яны пачынаюць масава звальняць людзей, гэта такі сігнал аб тым, што ўсё, яны фактычна лічаць, што бізнес ці страчаны, ці яны сціскаюцца ў маштабах, і аб ранейшых амбіцыях трэба забыцца. А калі мы кажам пра сучасную Беларусь, гэта нават у большай ступені актуальна, і асабліва для прыватнага сектора, таму што, магчыма, для кагосьці дзіўна прагучыць, але беларускі прыватны сектор уже 4-5 год як аб адной з топ-3 праблемаў кажа аб тым, што не хапае кваліфікаваных кадраў. І магу прывесці такія прыклады. Даўнікам ці ветэрынарным урачам у асобных рэгіёнах гатовыя плаціць нават па мерках Мінска, нават па мерках, я б сказаў, суседніх краінаў шальныя грошы, але проста не могуць знайсці людзей на гэтыя пасады, на гэтыя вакансіі. І вось маючы на ўвазе, што калі зараз пачаць масава звальняць людзей, назад іх можна будзе не атрымаць. Тыя, хто спадзяюцца, што бізнес можа будзе працягнуць, будуць адцягваць гэтае радыкальнае кардынальнае рашэнне як мага на большы тэрмін. І падспудная матывацыя тут будзе адрознівацца ў прыватным і дзяржаўным сектары. Прыватны, таму што яны хочуць выжыць, яны хочуць развівацца і рабіць далей бізнес, а дзяржаўны больш проста, таму што ім так сказалі цяперашнія ўлады, што так трэба рабіць, людзей не звальняць. Але жаданне гэта адно, а ў якой ступені мы можам увасабіць гэтае жаданне, гэта ўжо іншае. І увасабіць яго значна цяжэй. Таму я і кажу, што нягледзячы вось на гэтую засцярогу, не на свайго роду такім механізмам страхоўкі і падтрымкі для людзей застаецца, але там, дзе сітуацыя пагаршаецца хутчэй, і нягледзячы вось на тое, што я зараз расказаў пра гэты страховачны механізм,
такія рашэнні прымаюцца, але пакуль у такой, ну, назовем яе паўкампраміснай форме праз няпоўныя рабочыя тыдні і гэтак далей. Ну калі заглядаем там на некалькі тыдняў, месяцаў наперад, гэтая рэакцыя будзе прагрэсаваць, і ў пэўны момант гэта ўжо будуць паўнавартасныя звальненні. Дзе першая частка вашых пытанняў, якія прадпрыемствы, якія галіны эканомікі у найбольшай ступені закране. Ну, ведаеце, я бы тут даволі простую методыку прапанаваў, якім чынам можна глядзець, хто, ну, давайте з галіновага сектору паглядзім. Той, хто трапляе пад санкцыі, безумоўна, яны ў першую чаргу наўпрост сутыкаюцца з рызыкамі і з тым, што яны будуць адчуваць праблемы. І калі мы кажам, што самыя балючыя, ну, я бяруся сцвярджаць, самыя балючыя санкцыі гэта экспартныя санкцыі, якія маюць характар эмбарга, то сюды адносяцца у нас беларускі калій, і тое, што зараз з экспартам калія ёсць істотныя праблемы, што экспартуецца вельмі малая доля таго, што звычайна экспартавалася, вызнана нават афіцыйнымі цяперашнімі ўладамі. Другі вялікі сектор, ну, вялікі не па колькасці занятых, а хутчэй па значэнні для эканомікі, гэта нафтаапрацоўка. Ну і далей у гэты спіс па парадку трэба дадаць вось тыя, хто у пакет санкцыйны апошні патрапіў пачатку сакавіка. Гэта металургія, і адпаведна там, ну, пра металургічнага гіганта нашага беларуска можам казаць БМЗ. Думаю, што з вялікай імавернасцю яны, і для іх гэта будзе новая хваля. Яны ў мінулым годзе іх урад падтрымаў, фактычна спісаўшы ім все даўгі, і ў 2021 годзе яны ганарыліся, што пад уплывам спісання даўгоў і з аднаго боку і знешнегандлёвага адсюда, з другого боку яны так акрыялі, і якія фінансавыя вынікі прывабныя паказалі, прадэманстравалі. Але зараз яны новую праблему атрымалі. Далей сектор дрэваапрацоўкі, ён таксама пад наўпроставыя санкцыі еўразвязу падпаў, і адпаведна, так, думаю, што яны безумоўна будуць адчуваць тое спалучэнне праблемаў, пра якія мы разважалі. Калі па экспартным далей ісці, хто з такіх значных у нас скрадаем? Вытворцы резиновых вырабаў, а яны з пункту гледжання ўнёску ВВП, ну так, адносна значная. Пра экспартныя санкцыі, вось я думаю, што гэта галоўныя галіны, якія наўпрост будуць закранутыя. Пра больш свежыя, вось літаральна пачатку красавіка, санкцыйныя рашэнні яшчэ істотны удар беларускія транспартныя кампаніі атрымаюць. І тут, што яшчэ важна, што ў транспартным секторе вельмі вялікая доля менавіта прыватнага сектору, і забарона на уезд фураў з беларускай рэгістрацыяй на тэрыторыю Еўразвязу вельмі балючы удар. Пераарыентаваць свае паслугі на там Казахстан, Россию і гэтак далей ім будзе даволі цяжка. Ну і яшчэ вялікая імавернасць, што яны проста сваіх працаўнікоў страцяць, што тыя людзі, якія на іх працуюць, будуць проста пераходзіць у іншыя кампаніі. Таксама яшчэ, вось калі мы кажам пра галіновыя санкцыі, пра забароны на імпорт, мы можам сказаць, тут ужо могуць стыкнуцца з санкцыямі і кампаніі машынабудавання. Даволі шырокі спіс патэнцыйных тых, хто ад гэтага пацерпіць.
А яшчэ важная рэч, іншы пакет санкцый амерыканскі, калі мы на іх паглядзім, там іншы падыход, іншы механізм ужываецца, там у дачыненні не сектароў, а асобных кампаніяў. Санкцыі ўжываюцца, і яны фактычна такую, я б сказаў, метафорычна чорную метку на сусветным рынку прысвойваюць той ці іншай кампаніі. І з беларускіх кампаній, у амерыканскі SDM-ліст можа там хто заўгодна заглянуць, а з крупных кампаніяў, напрыклад, перш за ўсё гэта безумоўна, каго ж назваў Беларускалій, таксама 140-й авіяремонтны завод, авіякампаніі Трансаэра, завод Агат. Спіс даволі вялікі, ён там ставаць яго, думаю, не мае сэнсу. Там з крупных прадпрыемстваў яшчэ здесь рэгіянальная тэматыка, Белшыну тут можна узгадаць, яна адначасова атрымоўваецца, як і шмат іншых, трапляе і пад абмежаванне пра радзінавыя вырабы, тое, што я казаў, Еўразвязу, і наўпрост дачыненне да Белшыны як для прадпрыемства, дачыненне да яе дзейнічаюць амерыканскія санкцыі. І апошні, то бок усе пералічыў галіны, і вы ведаеце, гэта самыя важныя фактычна галіны эканомікі з пункту гледжання і экспартнай выручкі, асабліва калі мы кажам пра калій, нафтапрадукты, дрэваапрацоўку. З экспартораў вось такого кшталту санкцыямі не закрануты, напэўна, толькі галіна харчовых вырабаў, мясных, малочных прадуктаў і гэтак далей. У іх плюс-мінус нармальныя перспектывы. А для асноўных экспартораў, на жаль, яны далёка не вясёлкавыя на гарызонце. І што яшчэ больш важна, і што я чую ад шмат каго з бізнесу, што менавіта у бягучы момант нават не вось такія сектаральныя або індывідуальныя санкцыі становяцца большай перашкодай і працуюць, а фінансавыя абмежаванні, фінансавыя санкцыі і вось той механізм нежадання працаваць з беларускімі контрагентамі. І вось пад гэтыя імпліцытныя, я іх назову, то бок пад іх няма нейкай юрыдычнай базы, механізмы ўжо трапляюць усе амаль без разбору. І прыватныя фірмы, якія не могуць правесці разрахункі з сваімі пастаўшчыкамі, і адпаведна пастаўшчыкі адмаўляюцца з імі працаваць з абсалютна розных галінаў эканомікі, з абсалютна рознай геаграфічнай лакацыі ўнутры Беларусі. І вось гэтыя два апошнія механізмы, яны робяць шок такім не накіраваным, вось як вы паставілі пытанне на асобныя галіны, асобныя рэгіёны, а што мы можам чакаць эфекту і можам чакаць удару амаль у любым сектары, амаль у любым рэгіёне. Ось ужо падсумоўваючы гэту частку, я б сказаў, што мне кажется, сёння больш дарэчнае пытанне было, а хто не закрануты патэнцыйнымі, ці яшчэ больш карэктна, хто ў меншай ступені закрануты гэтымі санкцыямі. Вось тут я ўжо так між словамі сказаў, што гэта харчовая галіна, мне падаецца, рознічны гандаль, таму што канчаткова спажывецкі попыт, ён плюс-мінус скарачаецца, але не так радыкальна істотна, як іншыя, як попыт на іншых сегментах рынку. Вось гэтыя две галіны, я б сказаў, напэўна, тыя, хто у адносна прывабным становішчы. У астатніх гэта становішча значна горшае, ступень гэтага значна горшая адрозніваецца. У мяне тады такое банальнае пытанне троху, што рабіць, як кажуць, простым людзям у Беларусі, асабліва ў рэгіёнах. Вы кажаце, што 90-х можна не чакаць. Але што тады рабіць? Бегчы і скупаць цукар, пакуль ён там танны і наогул ёсць у продажы, прадаваць даляры, інвеставаць у крыпту, ці імчаць наогул на лецішча ды пераўтвараць свой файны загон зноўку ў гарод? Ведаце, на жаль, у мяне няма
агульнай парады, якая б магла выратаваць. І наогул я бяруся сцвярджаць, што такой парады не існуе. Калі б она існавала, то у нас бы не было кепскага становішча, людзі бы просто не зважаючы на усе гэтыя знешнія выклікі, санкцыйны фон, там жудасны палітычны фон і так далей, просто бы палепшалі свой дабрабыт. На жаль, гэта немагчыма. Калі адбываецца, як я кажу, тарнада, добрых механізмаў паратунку ад тарнада не існуе. Нейкія індывідуальныя стратэгіі так могуць існаваць, для кагосьці насамрэч, як вы сказалі, што гэта можа быць там, як у 90-х пайсці на гародзе вырошчваць сваю садавіну гародніну, так, магчыма, гэта такі лакальны адказ, але б я сказаў, гэта адказ трошкі кампенсаваць страту дабрабыту. Добрыя, больш трывалыя адказы. Калі мы зноў кажам аб індывідуальных, я б сказаў, адукацыя, пошук напрамкаў, галінаў, якія тым не менш застаюцца досыць добрым стане, і не весь беларускі бізнес з'ехаў, і для тых людзей, хто застаецца в Беларусі, яшчэ ўсё ж таки застаюцца там, якая-то частка IT она захаваецца. Напрыклад, для кагосьці гэта можа стаць вырашэннем пытання. Для кагосьці эміграцыя. І тое, што мы бачым для ўсё большай часткі людзей, навіта эміграцыя такім паратункам становіцца. А універсальнай парадай, тут, мне здаецца, ўжо не з эканомікі, а просто са здаровага сэнсу, калі глядзець, надо глядзець на што было вытокам, галоўнай прычынай усёй гэтай сітуацыі. Гэта палітычныя рэчы, гэта палітычная сістэма, палітычная ўлада, якая прывяла да гэтай сітуацыі. Таму, каб вырашыць пытанне з дабрабытам, трэба думаць аб тым, як вырашыць палітычнае пытанне. Без гэтага, на жаль, цудаў не адбудзецца і дабрабыт сам сабой не зробіцца. А вось у нас нядаўна зноў адкрылі перасячэнне межаў наземным шляхам. Адмянілі нават візы для жыхароў Літвы і Латвіі пры наведванні Беларусі. І некаторыя лічаць, што гэта такія саступкі, каб палегчыць эканамічную сітуацыю, асабліва ў рэгіёнах. Як вы лічыце, на якія саступкі рэжым яшчэ гатовы пайсці? Бо ён заўжды ў нас паказваў незвычайныя здольнасці выкручвацца з самых складаных сітуацый. Вы ведаеце, так, я з вами цалкам пагаджуся, што гэта маё адчуванне выключна, тут у меня няма ніякіх інсайдаў, што якраз такі там апошні тыдзень, 2-3 можа, вось такое спадзяванне, што зноў можа выкруціцца і пайсці на нейкія дамовы, каб палепшыць сітуацыю ў першую чаргу ў эканамічнай частцы і вярнуцца там да чагосьці накшталт узору 2015-2016 году, я маю на увазі стасункаў з заходнімі краінамі. Вось такое жаданне, як мне падаецца, падкрэсліваю, я не сцвярджаю гэта безумоўна, яно у цяперашніх уладаў актывізавалася. І так, мне падаецца, што яны спрабуюць прымаць захады, каб такі сцэнарый рэалізаваць. Але жаданне рэалізаваць такі сцэнар абсалютна не азначае магчымасці яго рэалізаваць. Пакуль верагоднасць, што ім гэта ўдасца, просто нуль, я не сказаў. Скідваць з разрахункаў там нейкі іх магчымы ўплыў на ход падзей у той жа Украіне, у такім вельмі умоўным сцэнарыі я магу гэта дапусціць, таму б я не сказаў ноль, але мне падаецца, гэта даволі малаверагодным, што гэта адбудзецца. І тое, што яны робяць зараз, вось тое пытанне з адкрыццём межаў, гэта так, пагаджуся, часткова мне падаецца спроба прашчупаць, прамацаць вось глебу на кшталт таго, ці можна далей у гэтым накірунку рухацца, але адначасова гэта яшчэ і эканамічны, я думаю, сэнс тут ёсць, такі на стыкі эканомікі і палітыкі, каб калі беспрацоўе, тое, што мы з вами абмеркавалі, будзе пашырацца і праблема нарастаць, каб у кіпучым котле крышку трошки прыадчыніць, каб гэты пар спусціць, то бок, каб людзі беспрацоўныя могли выехать и, что называется, у терминологии бягучых уладаў не баламуцілі воду ў краіне, хай лепш з'язджаюць і зарабляюць сабе на жыццё. Я думаю, что як мінімум палова матывацыі была з такім меркаваннем звязаная.
Калі падсумаваць, то сітуацыя ў эканоміцы складаная. І шмат хто ўжо з'ехаў, астатнія задумваюцца ці ўжо рыхтуюцца так зрабіць. У мяне тады ёсць, можа, трохі наіўнае пытанне. А мы зможам у такіх умовах калі-небудзь наогул зрабіць так, каб усё запрацавала, прыйшло да ладу? Ці здолеем мы дагнаць хаця б тыя самыя Літву ды Польшчу у эканамічным плане, калі ўлада, вядома ж, нарэшце зменіцца? Ну, глядзіце, калі б вы удакладненне не правялі дагнаць Польшу, Літву, то у меня быў бы такі зусім пазітыўны адказ, потому что дагнаць Польшу, Літву гэта ўжо і так даволі цяжкая задача. Я, як здаецца, у 18-19 годзе там невялічкую працу даследавання на гэты конт рабіў, дзе я паказваў, што, на жаль, мы ўжо адсталі даволі істотна, і што нават вось на той момант пры вельмі аптымістычных пасылках дагнаць Польшу, Літву па ўзроўню дабрабыта гэта ў найлепшым выпадку там 10-12 год спатрэбіцца. Гэта пры там рэзкім паляпшэнні тэмпаў развіцця, тэмпаў росту. Пасля адкату, які мы маем зараз, гэта ўжо в любым выпадку пытанне, ну там 15 гадоў, не менш. Але давайте вось да першай часткі вернемся. Ці зможам мы вярнуць? Ну, асноўны мой пасыл быў, чым болей сітуацыя зацягваецца, кепская сітуацыя, чым больш кансервуецца, чым больш пагружаецца краіна ў багну, тым, канешне, затым будзе цяжэй вяртаць людзей. Таму што, на жаль, у міграцыі людзі адаптуюцца, і там хтосьці заводзіць свой бізнес, і казаць аб яго безумоўнай рэлакацыі там праз год гэта адно, а вось пра 5-7 гадоў, калі там уже усталявалася бізнес-мадэль, ну і просто ментальна чалавек уже рос в другую краіну, гэта будзе іншае. Таму першая частка адказу, што вельмі залежыць ад таго, наколькі гэта зацягнецца. Чым меней, тым лепей для Беларусі, для будучыні Беларусі. І тут нават калі паспрабаваць, можна і больш за тое адшукаць нават нейкія пазітыўныя ноткі у тым плане, што можна сказаць, што там бізнес-людзі набяруцца новых кампетэнцый, вось там павышэй з'ездзіць, скажем так, у такую доўгатэрміновую камандзіроўку, і потым з назапашаным вопытам, з назапашанымі багаццем, ведамі, яны змогуць все гэта перарабіць ва ўнёсак у развіццё Беларусі. У такое, конечно, хацелася верыць. Калі больш адмоўны сцэнар, што гэта зацягнецца, і што все-таки там нейкая частка будзе для Беларусі у якасці непасрэдна чалавечага патэнцыялу страчана, на жаль, гэта ўжо рэалістычна, і, на жаль, нават калі заўтра там зменіцца улада і будзе дэмакратычная трансфармацыя, мы все равно з гэтай праблемай у якосці ступені сутыкнемся. Але тут ёсць таксама пэўная супрацьвага, што нават тыя людзі, хто застануцца, яны не факт, што цалкам страцяць сувязь з краінай. Гэта могуць быць і інвестыцыі ў Беларусь, гэта могуць быць там нейкае ментарства і ў бізнес-плане, і ў плане там развіцця чалавечага капіталу, арганізацыя нейкіх там адукацыйных праграм, ну, вот чагосьці у гэтым накірунку. Ну і самы такі апошні аргумент, што зусім вынішчыць патэнцыял вельмі цяжка. Ведаеце, Беларусь адрадзілася нават пасля рэпрэсій 30-х гадоў і 70-х гадоў саветызацыі, і так гэта заняло шмат часу, і на тым, што мы у той сітуацыі, што мы маем сёння, гэта вялікі адбітак тых часоў, але пэўнай ступені грамадства змагло пераадолець удар таго часу. Яшчэ добры прымер Ірландыя, якая там яшчэ ў сярэдзіне 20-го стагоддзя была у спісе адсталых краінаў, але змагла зрабіць неверагоднае. Ну вось таму на такія прыклады, на такія ўзоры, мне падаецца,
лепш арыентавацца і маць ва ўвазе, што нават у самым горшым сцэнарыі ўсё роўна можна знайсці нейкія пазітыўныя бакі, але б хацелася да гэтага не даводзіцца. Сапраўды, тады будзем спадзявацца, што ў нас атрымаецца пабудаваць тую самую неверагодную Беларусь з яе неверагоднымі жыхарамі. Вялізны дзякуй за такую цікавую размову. Нагадаю, што ў нас у гасцях быў старэйшы навуковы супрацоўнік Цэнтра эканамічных даследаванняў Бюрок Зміцер Крук. А нашым слухачам варта памятаць, што ўсе выпускі нашых падкастаў вы заўжды можаце знайсці ў iTunes, Google, SoundCloud, Spotify ды Яндекс.Музыцы. Не забывайцеся на рэгіёны родныя, каб зусім не ўмёрлі. Дзякуй всем. Будзем спадзявацца, што з той, што мы з Евгенам абмеркавалі, што ўсё ж такі пазітыўныя тренды і пазітыўныя сцэнарыі яны пачнуць пераважаць, што панаванне негатыву не можа цягнуцца вечна.